політичні простори Білорусі з'явилася уже не нова з'ява білоруської історії – «Урад у вигнанні», який отримав назву «Переходного кабінету». Перший ж білоруський «Урад у вигнанні» повстав у першій полові 20-го століття, коли діячі Білоруської Народної Республіки вимушені були покинути країну. Гэта лічиться найстарішим «Урадом у вигнанні» у світі, і його діяльність протягується по сьогоднішній день. Мы вырешили поравнать деятельность белорусского урада у выгнании с подобными структурами краинов-суседей Польши, Литвы до Украины. У красавіку 1919 года діячі БНР были вымушены покинуть радзіму. У першую чергу дзеля безпеки. И начинается период деятельности ураду БНР на карысь Беларуси з-за мяжи. Праца была скеравана найперш на захаванне традиции белорусской державности. Дзейнасць БНР, незважаючы на апошнія пакручастыя 100 гадоў беларускай гісторыі, працягваецца і да сёння. А голас цяперашняй старшыні ўраду Івонкі Сурвілы заўсёды гучыць у важныя для беларускага народу моманты. Падобная гісторыя са з'яўленнем ураду выгнання адбылася і з Украінаю. Бальшавікі ў супрацьвагу УНР стварылі яе савецкі аналаг. У выніку савецкай агрэсіі і далейшых геапалітычных пераўтварэнняў дзеячы УНР мусілі пакінуць Украіну ды перанесці дзяржаўныя структуры за мяжу, дзе праводзілі актыўную міжнародную і вайсковую дзейнасць да канца Другой сусветнай вайны. Пасля яе заканчэння ўрад заняўся галоўным чынам культурніцкай і адукацыйнаю дзейнасцю, а таксама яднаннем украінскай эміграцыі вакол ідэі незалежнай Украіны. З распадам СССР і аднаўленнем незалежнасці ўрад склаў свае паўнамоцтвы і перадаў іх незалежнай Украіне. Увогуле ж за апошнія 100 гадоў гісторыя мае прыклады амаль 100 выпадкаў, калі пэўныя групы людзей, арганізацыі ці структуры праз розныя абставіны аказваліся ў выгнанні і з-за мяжы альбо ў глыбокім падполлі намагаліся выконваць ускладзеныя на сябе кіраўнічыя функцыі, дамагацца сваіх мэтаў. Некаторыя часткова дамагаліся іх і пэўны час мелі сур'ёзны ўплыў на хаду падзеі ў краіне. Напрыклад, польскі эміграцыйны ўрад у Лондоне пасля таго, як Гітлер і Сталін таемна падзялілі Польшчу, здолеў выбудаваць на акупаваных тэрыторыях падкантрольныя сабе структуры, у прыватнасці армію краёву. Аднак канчатковай мэты дасягнуць не ўдасца, галоўным чынам таму, што гэта будзе супярэчыць планам савецкага кіраўніцтва. Пасля сканчэння вайны палітычная роля эміграцыйнага ўраду зменшыцца. Ён стане насіць сімвалічны характар. І толькі з перамогаю салідарнасці гэта ўрад перадасць сваю сімвалічную, але гэтак важную ўладу Леху Валэнсу. Пакт Молотова-Рыбентропа спрычыніўся да з'яўлення Верховнага камітэту вызвалення Літвы, які таксама пазіцыянаваў сябе як урад у выгнанні і законная ўлада ў акупаванай краіне да аднаўлення ў 90-м годзе незалежнасці. Але улічваючы недастатковае найперш міжнароднае падтрыманне і прызнанне, літоўскія дзеячы займаліся культурай. Паралелі з сённяшнім днём мы бачым і ў французскай гісторыі. У выніку нацысцкай акупацыі Францыі да стварэння там марыянетачнага ўраду паўстала неабходнасць зарганізавана і сканцалідавана змагацца супраць новых парадкаў. Лідэрам гэтага руху супраціву, які атрымаў назву «Вольная Францыя», штаб-кватэра якога была ў Лондоне, стаўся шырока вядомы генерал Шарль де Голь. Де Голь і прыклад французаў паказалі свету. Народ пад акупацыяй нельга судзіць за дзеянні акупацыйных уладаў, нельга ускладваць на яго адказнасць за ўсе злачынныя загады. На агул гісторыя ведае адзінкавыя выпадкі, калі падобныя ўрады змаглі вярнуцца на радзіму і адчоліць уладу ў краіне. Як гэта было, напрыклад, у Чэхаславаччыне, ўрад у выгнанні пад кіраўніцтвам Эдварда Бенеша вярнуўся ў краіну і атрымаў уладу. Найчасцей праз розныя абставіны і фактары ўрады ў выгнанні ды блізкія да іх структуры ў выніку сутыкаліся з падобнымі праблемамі. Гэта легітымнасць, міжнароднае прызнанне, рэпрэзентатыўнасць, самастойнасць у прыняцці пастановаў, здольнасць трансфармавацца пад выклікі, улічваючы рэальныя магчымасці. Так ці іначай, беларусы, беларусы сутыкнуліся з не новую для сябе ды іншых народаў свету з'яваю. Веданне пра якую можа дазволіць не паўтарыць шмат якіх памылак. Дозвольте мне представить моих гостей.
Старшиня згуртавання беларусаў у Великой Британии, а так само наместник старшини Рады Белорусской Народной Республики спадар Миколай Пачкаю. Добрый день, спадар Миколай. Добрый день. Профессор университета Миколая Коперніку у Торыні, а так само історик і політик, депутат польського сейму, спадар Збігнєв Гіжинський. День добрий, пані професоре. День добрий. Я хочу повітати нашого гостя з Литви, спадара Юзефа Баніоніса, кандидата наук, історик, енциклопедист Центра дослідження геноциду і резистенції жыхароў Литви. Добрий день. Добрий день. І в сувязі з тим, що іде війна і тільки на відеосувязі з нами може сполучитися наш гость з України. Професор Київського університету ім'я Гринченка, загадчик кафедри міжнародних відносин і міжнародного права професор Василь Яблонський. Доброго дня, пані професор. Добрий день. І своє питання я хочу розпочати якби з білоруської ситуації, тому що ми білоруси, як я вже сьогодні згадувала, маємо найстаріше урати вигнання Білоруської Народної Республіки, більш за 100 років. І ось, Миколай, у мене до вас таке питання, як до представника Ради Білоруської Народної Республіки. Чому Рада БНР усе ще не переказала інсигнії Білорусь? Ні спадару Станіславу Шушкевичу, ні Олександру Лукашенку, ні Світлані Тихановській. Рада БНР виконує свої статутні обов'язки. Статут Ради БНР ясно каже, що Рада БНР складе свої історичні повномоцтви, нададзены ёй першым усебеларускім з'ездам яшчэ ў 17-м годзе на карысць вольна абранага ў Беларусі в органу ўладу сольмавага тыпу, то бок установчага сольма, як там напісана. То бок чакаеце парламенцкай рэспублікі, ці якбы што гэта можа азначаць? Гэта мае быць абраны на свабодных выбарах калегіяльны орган улады, заканадаўчы орган улады, які дасць канстытуцыйныя падмуркі для гэтай незалежнай свабоднай Беларусі. Але Александр Лукашенко ў 1994 годзе быў дэмакратычна абраным. Александр Лукашенко – гэта аднаасобны орган улады, такім чынам ён не адпавядае гэтаму крытэру. У Беларусі свабодныя выбары ў станоўчай сойм мусілі былі адбыцца ў канцы 18-го года. 10 снежня 18-го года Красная армія РСФСР заняла Менск, і з таго моменту ніколі не адбыліся выбары у свабодна абраны парламент установчых сойм Беларусі. Таким чином, я магу дакладні, што калі Александр Лукашенко ў 94-м годзе прыйшоў да ўлады, пасля гэтага быў бы дэмакратычна абраны парламент, БНР бы перадала бы свае знакі дзяржаўнасці. Гэта магло б разглядацца, аднак ёсць яшчэ другая частка гэтай умовы. Менавіта, што гэта павінна быць незалежная Беларусь. Азначае, што незалежнасць яе мусіла быць ўжо усталявана і забяспечана. Як мы ведаем, Александр Лукашенко прыйшоў пад палітычным лозунгам аднаўлення Савецкага Саюза, і для Рады БНР гэта было ўжо вялікай небяспекай і вялікай рызыкай. Калі адбылася, напрыклад, сесія ў траўні 94-го года, гэта небяспека была ўжо відавочная, калі адбылася наступная сесія ў 97-м годзе, гэта ўжо было пасля канстытуцыйнага пераворота 96-го года, разгону парламента, і ўжо такое пытанне нават не магло разглядацца. Такім чынам, ад 18-го года ні ў які момант не надайшлі тыя ўмовы, каб Рада БНР магла скласці той абавязак, які наклаў на яе першы всебеларускі з'езд, і не магла скласці свае паўнамоцтвы на карысць таго свабодна абранага законадаўчага органа свабоднай і залежнай Беларусі. Ну, спадзяемся, што ў перспектыве гэта калі-небудзь здарыцца. Спадар Васіль, у мяне да вас такое пытанне, бо калі чуем Беларуская Народная Рэспубліка, мне адразу як бы асацыяцыя, што ёсць такая сястра Беларуская Народная Рэспубліка, гэта Украінская Народная Рэспубліка. УНР ўсё ж такі пераказала інсігні на пачатку 90-х гадоў. Як вы думаеце, ці не былі такія вось самыя апасенні у прадстаўнікоў Украінскай Народнай Рэспублікі, ўрада ў выгнанні, пра які мы вось зараз агучвалі, таму што распаўся Савецкі Саюз, і таксама можна было пераймацца тым, што не будзе гэтай дэмакратыі, што Украіна яшчэ не вядома, у якім кірунку пойдзе. Як гэта выглядала? Так, якраз так і выглядала, що в
державному центру енергоекзилі, який на той час був в Сполучених Штатах, були певні дискусії, оскільки, скажімо, влада перейшла до екс-комуніста, скажімо, Кравчука, і у Верховній Раді України більшість була колишніх комуністів. Комуністична партія тоді була заборонена, але тим не менше, скажімо, ці політики, вони зрозуміло були вчорашніми комуністами. Дуже багато було виникало питань стосовно шляхів розвитку країни. І дійсно, в державному центрі були чимало застережень стосовно того, чи варто передавати владу, яка може, ну скажімо так, зробити певний відкат назад, і таким чином буде втрачена державна традиція. А ми знаємо, що якраз державний центр енергоекзилі без перерви існував з кінця 20-го року фактично до 1992 року. Але зрештою були зроблені певні консультації, і тодішній очільник державного центру Микола Плавюк, він якби наполіг, його підтримали інші політики, і було прийнято рішення на першу річницю проголошення незалежності України передати, скажімо, свої повноваження законно обраній українській владі. І це було зроблено 22 серпня 1992 року. А ці гэта не ёсць так, што калі ўрад у выгнанні перадае свае знакі дзяржаўнасці, што гэта яшчэ раз пацвярджае тое, што яны лічаць, што гэта ўзмацніць незалежнасць новаадбудаванай краіны? Звичайно, це зрозуміло, це було записано у всіх документах, там, скажімо, в рішеннях директорії Української Народної Республіки в 19-му році було, і в пізніших законах 1920 року було записано про необхідність передати законообраній владі в Україні, і зрозуміло, що передача повноважень, вона підсилює, скажімо, новообрану владу. Інша річ, що в Україні, ну і в Білорусі також, я думаю, на відміну від Польщі і Литви, було багато в чому перервано взагалі розуміння державницької традиції, оскільки кілька поколінь людей мусили жити при Радянському Союзі, де взагалі припинялися будь-які спроби, скажімо так, обстоювати ідею незалежності України. І таким чином люди не завжди розуміли, в тому ж самому 91-му році не розуміли і, власне, що таке державний центр енергоекзилі, за що він бореться, і, власне, ця державна традиція, адже за Радянського Союзу в голову людей вбивали про ідею про буржуазних націоналістів, які, скажімо так, сплять і бачать, щоб продати Україну там якомусь заходу, умовно кажучи, або ще комусь. Дякую. Професор Баніоніс, у мене так само до вас питання. Литва теж була республікою Совєтського Союзу. Були ли опасения у уряду вигнання литовського? От передавать, не передавать? Новая власть пришла, и еще непонятно, какой эта власть будет. Так до той поры, когда Литва стала Советской Республикой, еще она была независимая страна. И это вот есть разница между Белоруссией и Украиной. И, так как уже в 43-м году у нас была создана еще при нацистской оккупации создана подпольная организация, которая тут была и сказана, Верховный комитет освобождения Литвы. И как раз этот комитет вел очень такую, сказал, длительную борьбу до самого 92-го года.
Почему, как говорю, до 92 года? Пока не было ясно, что Литву уже как самостоятельное, суверенное государство было признано главными государствами мира. И тогда вот в 92 году в Вильнюсе как раз этот комитет, о котором говорил его председатель доктор Казимирас Бобялис, передал уполномочия тогдашнему литовскому правительству. И очень вы сказали, это было как и подкрепление той государственности, которую избрал народ, который здесь жил. Но часть народа жила в изгнании, как вы говорите, в эмиграции. Вот она это целую капитационное время сохраняла надежды освободить Литву, воссоздать литовскую государственность. Так что тогда как бы соединились эти две части народа. Вот я хочу вас немножко уточнить, потому что мы от эксперта с Украины слышали, что украинское общество, оно не до конца понимало, что это такое. Так, а вот литовское общество, была ли вот эта вот связь между правительством в изгнании, а тем обществом, которое находилось под коммунистическим пригнетом? Так, вот какое это дело было. Официально советская Литва, которая тоже как бы представляла государственность, в изгнании это не признавалось. И этот комитет и другие люди, которые занимались политической деятельностью за границей, они говорили, что можно иметь связь с Литвой, которая советская, только на приватном уровне, а официальном никаких связей. Хотя из официальной советской Литвы были такие намерения как-нибудь сделать такой вид, что есть какая-то соотношение, вот, а тогда можно сказать, вот, они, западные литовцы уже, которые живут на Западе, они уже признали нас. Вот всегда держалось такого, как говорится, такого дистанца, да. А если сказать вот приватном, этом частном, люди знали, они слушали радио из эмиграции, передавались передачи, тот «Голос Америки», «Радио Свобода», «Ватикан» транслировалось, некоторые газеты тоже попадали здесь. Так что, что делалось за границей, можно сказать так, в подпольном таком режиме, знали, что существует такая организация, что она борется за освобождение Литвы, за восстановление государственности Литвы. Спасибо. И, может, мое наступное питание до вас, подару профессору. Вы почули зараз этой истории из Беларуси, из Украины и из Литвы. Ці в этой ситуации Польша была в больше выгодной позиции, коли примала? Так, Польща мала зовсім іншу. Так, у Польщі була зовсім інша ситуація, крыху подобная до Литвы, але легчейшая. Чому? Після Першої сусветної війни Польща одновила незалежність, мела власний урад, була великой державой. Вона була доволі моцной державой, як на той час. Коли почалася Другая сусветная война, вона почалася проз Польщу. Союзи, заключеные з Францією і Великою Британією, не обороняли Польщу ад нападу Німеччини і Совєтського Союзу, але привели до уступу гэтых держав у войну на боку Польщі. Гэтага не відбулося ні у випадку Чехословаччини, ні у випадку аншлюсу Австрії. Польське питання було настільки значне, що розпочалася війна. Улади Польщі, її політичні еліти ще до 1939 року задумувалися над тим, хто у випадку війни буде керувати країною. Бо не буде можливості провести вибори. У 1935 годзе, яшчэ за 4 гады да пачатку вайны, была прынятая новая канстытуцыя, якая забяспечвала працяг дзяржаўнасці, нават калі нельга будзе правесці выбары. Але вось чаму паўстала гэтая канстытуцыя? Таму што палітычная эліта ўжо разумела, што стаяць, ну вось так, на парогу вайны? Что себе так То есть загадка, на которую нема однозначной ответа. Это загадка, на якую нема однозначного отказа. Варто допускать, что исторический
гістарычный досвід усведомлял стваральников тогочасной конституции. Ее главный стваральник вельми хутка помер. Мы не маем подтверждения, але хутчэй за все, гэта ён унес нормы у конституцию, якія давали магчымасць стварыць у союзной Франции иммиграцыйный урад и призначить президента в эміграцыі на выпадок, калі б у 1939 годзе президента и ураду Польши не могли покинуть краину. Такая магчымасць была предугледжаная конституцией. Гэта уникальная з'ява. То есть рэч унікатова. Але чаму Франция? Для того, бо то Франция. Потому что Франция разом с Великой Британией была галоўным польским союзником. У момент, калі у 40-м годзе Німеччина атрымала перамогу так само над Францией, немецкие войски заняли и оккупировали краину. Президент и урад Польской Республики переехали у Великую Британию, каб там протягнуть боротьбу. Варто подкреслить, что польский эмиграционный урад признавался урадами усіх держав тогочасного света. Нават тими, якія были союзниками Німеччини, Італії або Японії. И они признавали урад до моменту початку войны між Францией, Великой Британией и Италией. Итальянский урад от вересня 1939 года ажно до травня признавал эміграційный урад. Больш за тое, про гэта мало хто ведае, пасля японской атаки на Злучаныя Штаты у Перл-Гарбор, польскі амбасадар у Токіо, абараняючы нашага союзника, накіраваў у японскі урад ноту аб абвяшчэнні Японіі войны. Польша абвясціла Японіі войну в снежні 41-го году. Гэта, дарэчы, адзіная война, якую Польша кому-небудь абвясціла у 20-м стагоддзі. Завершилась яна подписанием мирной домовы только у 57-м годе. Таким чином мы ее вели 16 годов. Вядома, у сапраўднасці у этой войне никто не змагался. Это был символичный акт. Але это показывает, что эмиграционный урад у час Другой сусветной войны был повсюдно признан, шанаваны. Нават Советский Союз после нападу Немеччины признал польский эмиграционный урад. Усталяваў з ім дипломатичные отношения. Гэта дало магчымасць стварыць на тэрыторыі Савецкага Саюзу армію, якая пазней змагалася таксама на Захадзе, кіраваў ёй генерал Андерс. Што тычыцца перадачы паўнамоцтваў з пункту гледжання Рады БНР, складанне паўнамоцтваў на карысць новай незалежнай Беларусі і яе органа ўлады мае азначаць не толькі рэзігнацыя Рады з дзейнасці, але і ўспрыняцце гэтых паўнамоцтваў, гэтай пераемнасці з другога боку. Так, як у Польшы пры перадачы паўнамоцтваў сучасная польская дзяржава пераняла, напрыклад, сістэму ўзнагародаў эміграцыйныя, так, як Літва і балтыйскія краіны перанялі свае загранічныя дыпламатычныя прадстаўніцтвы, якія захоўваліся, так, як Вялікая Брытанія выплаціла Літве і Эстоніі, і Латвіі, напэўна, таксама кампенсацыю за рэзерву залатога скарбу, які змяшчаўся ў Брытаніі. І Эстонія, напрыклад, атрымала ў спадчыну пэўную законадаўчую базу. Вось гэта важнае пытанне пераемнасці з таго боку. І можа было б таксама пытанне да нашага калегі з Украіны. Ці украінскае законадаўства ў моменце перадачы гэтых паўнамоцтваў некім чынам улічыла ў законадаўстве сучаснай Украіны гэтую пераемнасць ад УНР? На правалыкі жаль, з законадаўчо нічога не было зроблено. Насправді, скажімо так, один із лідерів демократичної опозиції на той час, Левко Лук'яненко, він був в тісних стосунках з президентом УНР в екзилі Плавюком, і Плавюк, вони дійшли згоди про те, що Верховна Рада, ну, при нагоді мала би визнати спадкоємність від Української Народної Республіки. І навіть от Левко Лук'яненко, який був автором акту про державний суверенітет, він спочатку написав акт проголошення відновлення української державності. Але потім, знову ж таки, більшість, комуністична більшість, яка була присутня тоді в Верховній Раді, вони просто захотіли писати історію від себе, так би мовити, і вони наполягли на тому, що це буде проголошення нової держави. І потім, коли, здається, 7 вересня 91-го року був прийнятий Верховною Радою закон про правонаступництво,
то там йшлося виключно лише про територію, про певні якісь активи, про армію, але жодним словом не було сказано про правонаступництво ідейне від Української Народної Республіки. Господарю професору, у мене до вас так само таке докладняюче питання з пункту глядження ось досвіду Польщі, тому що ось гэта конституція, поправці, калі помиляюся, 1935 года паўстала, ну, з такой перспектывай, што можа Польша страціць сваю дзяржаўнасць, таму што вось гэта траўма паўстанняў, тое, што падзелы Рэчы Паспалітай, ўжо ёсць досвід згубы дзяржаўнасці. Украіна зараз у вельмі складанай сітуацыі. Ці на міжнароднай, ці на прававой базе, ці нешта такое падобнае рыхтуецца? Ці варта да нешчага такога рыхтавацца, вось фіксацыя, што стварэнне такіх дзяржаўных інстытуцыяў, якія будуць мець правамоцтва паза Украіны, таму што давайце прыгадаем, з чаго пачалася гэтая вайна. Усё кіраўніцтва было пад такой пагрозай, іх вымушалі пакінуць краіну, яны засталіся, але ніхто не застрахаваны да новых выклікаў. Ну, дивіться, ці всі речі, вони є дуже важливі, і вони в першу чергу важливі символічно. Якщо б зараз хтось в Україні хоча б на хвилину припустив потребу створення подібних інституцій, це б підірвало абсолютно віру в перемогу, яка присутня в українському суспільстві. Але гэта можна не разглашаць, гэта можна зрабіць, ну, так, напалову таємна, просто падрыхтаваць юридичную базу, принаймні. Ну, якщо це таємно, то, можливо, це і робиться. Я це лише допускаю, але це таємно, і ми про це не знаємо. Тому що, ну, насправді... Каб не сеять паніку, не той, що когось хочеться подманити. Так, звичайно. Я скажу більше, це вже як такий... Це навіть не жарт, це важко назвати. Це якийсь курйоз, очевидно, історичний. В Російській Федерації час від часу лунають заклики про створення уряду в екзилі на чолі з Януковичем, Азаровим і тепер уже Медведчуком. Зрозуміло, що це ніхто не сприймає серйозно. І зрозуміло, але така нарація з'являється в опошні навіть вельми голосні тижні. Але навіть сам Азаров сказав про те, що він не буде брати участь в цьому. Я меркую, що для білорусів питання переємності так само вельми важне. Традиції БНР повинні бути не тільки складені на користь нової влади, але так само і перейняті. Гэта мае некалькі аспектаў, якія былі ўжо сказаны, як сімвалічныя, як ідэёвыя, традыцыя дзяржаўнасці, але ёсць і драбнейшыя аспекты. Напрыклад, у 18-м годзе вайсковыя ўлады кайзераўскай Нямецчыны канфіскавалі касу, то бок бюджэт, скарбніцу народнага сакратарыяту, то бок тагачаснага ўраду БНР, і ніколі яе не вернулі. І гэта, канешне, пытанне невялікае, там можа на наш час налічыцца некалькі мільёнаў, можа, некалькі сотні мільёнаў еўро, калі з пераводам пра златы эквівалент. Але ці будучая Беларусь будзе мець права на гэта? На маю думку, не павінна мець права. У кантэксце таго, што мы пачулі да нашага прафесара з Польшчы, мне таксама зацікавіла, вось у Літвы была такая падобная сітуацыя. Якія краіны абірала кіраўніцтва Літвы? Куды эміграваць? Які кірунак быў? Ці былі такія моцныя партнёры, як Францыя ў Польшчы? З літовскай стороны создавалась такая, как і двое власті. Понимаете, как мы имели государственность до 40-го года, представительство посольства Литвы остались на Западе. Но там некоторые, Париже, потом в самой Риме, в Стокгольме, они были уже отданы Советам. Но в Вашингтоне осталось, и в Лондоне литовское, и при Ватикане тоже. Вот такие три главные... Союзника, получается. Да, и эти, можно сказать так. Но это двоевластие где-то до 60-х лет было, 60-х годов, если так можно сказать. Так как служба, как мы говорим, дипломатичная служба Литвы, так общее такое название не взяли, и там шеф даже был, он выбран был еще до войны и во время еще, когда президент был Сметона, до войны. Если что-то случится, будет шеф дипломатии такой-такой.
из этих времен. Все-таки план Б такой похожий был. Но что получается? А эта организация, о которой говорю, Верховный комитет освобождения Литвы, он создавался, как говорилось, в 1943 году. И там ходили представители всех партий, которые входили в парламент Литвы. Понимаете? И плюс еще движения, которые создавались уже советской оккупацией и нацистской оккупацией. И значит, они говорили, а это значит наше представительство воли литовского народа. И мы представляем на Западе как раз волю литовского народа. И пока они поделились потом властями, потом уже соединились, все хорошо сделалось после 60-х. А до 60-х там немножко такая конкуренция была. Которые представляют Литву? Дипломаты или это организация? Они в 55-м году представители приехали в Вашингтон, департамент государственный, так где-то как раз решаются заграничные вопросы, спрашивает, ну, может, признаваете вы этот комитет как власть, как литовское правительство в изгнании? Там сказали, что это организация, а не правительство. Понимаете, надо было искать потом такие компромиссы, пока они уже взяли одно направление. Господару профессор, у меня, видите, так само питание у працях, бо вы перелишили краины, куда была эта хваля миграции и где повставали эту раду. Так, это Франция, а потом это переходит все у Британии. И вот эти краины, они признают раду выгнания польский, але потом довольно хутко возникает час, коли яны берусь назад гэтае прызнанне. Як так сталося? То есть ваша та специфика Польши. У гэтым специфика Польши. Чаму? У час другой сусветной войны наши союзники, французы, ангельцы, позней так само американцы, давали гарантии аднаўлення незалежной Польши после войны. Яны не гарантавалі межаў, але гарантавалі незалежнае існаванне польскай дзяржавы. І ў гэтым сэнсе яны сапраўды стрымалі свае слова, бо пасля 1945 году Літва, таксама як і Беларусь і Украіна, стала часткай Савецкага Саюзу. Сталін Польшы не далучыў, яна не ўвайшла ў склад Савецкага Саюзу, а захавала ўласную дзяржаўнасць. На жаль, не палякі мелі вырашаць, хто будзе кіраваць у гэтай дзяржаве. Існаваў урад, які складаўся ў пераважнай большасці з палякаў, хотя были у им и присланные российцы. Поляки были в ураду, але их призначил Советский Союз Сталин. Тому органы улады, якія засталіся в эміграции, не признали гэтага ураду и вырашили притягнуть свою деятельность. У свою чергу заходние державы, Великая Британия, Франция, Злучаные Штаты, пошли на компромисс со Сталиным. Згадзіліся, каб ён кантраляваў сітуацыю ва ўсёй цэнтральнай і ўсходняй Еўропе. Справа тычылася не толькі Польшы, але і чэхаў, славакаў, якія ўтваралі тагачасную Чэхаславаччыну, вугорцаў, румынаў, балгараў. Захад пагадзіўся на польскі ўрад пад кантролем Сталіна. Эміграцыйны ўрад вырашыў працягнуць сваю місію да моманту ўзнікнення умоваў вяртання ў Польшчу, каб працягнуць сваю дзейнасць там або перадаць спадчыну эміграцыйнага ўраду дэмакратычнаму ўраду, абранаму палякамі. Магчымасць з'явілася ў 1990 годзе, калі пасля пераменаў 89-90 гадоў у Польшчы і іншых краінах Еўропы адбыліся першыя дэмакратычныя выбары президента. Тады першы дэмакратычна абраны грамадзянамі Польшчы прэзідэнт Лех Валенца атрымаў ад апошняга прэзідэнта Польскай Рэспублікі эміграцыі Рычарда Качароўскага сімвалы ўлады. Яны былі своеасаблівым прыкладам перадачы ўлады новаму ўжо дэмакратычна абранаму ўласным народам прэзідэнту. Ці я правильно зразумела, пакуль ідзе вайна і альянта зацікаўлены ў арміі краёвай, польскім войску і гэтак далей, то прызнаюць. Як вайна ўжо скончылася, то ўзнікае праблема, што з гэтым рабіць. Так, то правда. Сапраўды, але тут варта згадаць адзін момант. Падобна да прыкладу нават Літвы, эміграцыйны ўрад, які дзейнічаў пасля другой сусветнай вайны, яшчэ доўгія гады падтрымліваў дыпламатычныя адносіны з краінамі, якія не пагаджаліся на дыктат савецкага ўраду і умываннем рук амерыканцамі і ангельцамі. Найдаўжэй, ажно да пачатку 70-х гадоў 20-га стагоддзя, эміграцыйны ўрад меў сваё прадстаўніцтва ў Ватыкане. У іншых краінах дыпламатычныя зносіны таксама падтрымліваліся.
У таких випадках заўсёды бывае так. Калі на далягляде відней шанец вяртання іміграцыйнага ўраду, так як вярнуўся з эміграцыі ў часе першай сусветнай вайны бельгійскі ўрад, які таксама працаваў у Францыі, тады такі ўрад мае прызнанне і большую грамадскую падтрымку, і некія элементы ўлады. Спадару Васілю, у мене да вас такое пытанне. Ведаеце, напрашваецца просто пытанне прызнання ўраду і легітымнасці. Вось Украінская народная рэспубліка, украінскі ўрад у выгнанні. Вось як ён з гістарычнага пункту гледжання, калі меў гэтую легітымнасць, калі яе страчваў, ці ўвогуле ніколі не страчваў, як гэта выглядала з украінскай гісторыі? Насправді це дуже складне питання. Ми можемо говорити про підтримку ту чи іншу урядами інших країн, уряду УНР в екзилі, десь до 1923 року. Потім, скажімо, зміцнювався Радянський Союз, зміцнювався Українська Радянська Соціалістична Республіка. Зрозуміло, що це було квазідержавне утворення, але тим не менше Українська Радянська Республіка вона мала підтримку з Москви до певного часу. Вона мала всі атрибути державності, мається на увазі зовнішньополітичні відомства. І потроху, скажімо, Українська Народна Республіка втрачала і амбасади в різних країнах. З 23-го року країни просто переорієнтовувались на те, що визнавали УРСР, а не УНР. Хоча був такий казус, коли в 1921 році уряд Аргентини визнав УНР, встановив дипломатичні зв'язки і визнав УНР за незалежну державу, коли вона вже не контролювала свою територію. Але якщо говорити про визнання і про інші речі, про те, яким що таке був державний центр УНР в екзилі, то він усі ці роки він був, скажімо так, носієм традицій. Насамперед, ми розуміємо, що більший час, скажімо там, з другої половини там 30-х років чи з 30-х років і в повоєнний період це були, скажімо, речі більш символічні, ніж юридичні. Але тим не менше уряд здійснював цілу низку напрямків, як то, скажімо, військовий, якщо говорити про міжвоєнний період, дипломатичний, зовнішньополітичне відомство на чолі з амбасадором Шульгіним брало активну участь в подіях при Лізі націй. Було таке товариство прихильників Ліги, Українське товариство прихильників Ліги націй, і дуже багато питань піднімалося на захист України. Це, власне, і так звана колективізація в Україні. Український уряд виступав проти цих подій. Це і виступи проти Голодомору 32-33 років і організація Міжнародного співтовариства на підтримку українців, навіть на підтримку гуманітарної допомоги. Були ціла низка інших процесів, в яких брав участь уряд УНР в екзилі. Те ж саме можемо говорити і про повоєнний період. Я тут не зовсім погоджуся з цією історичною довідкою, що повоєнний період діяльність державного центру була лише така культурницька. Нічого подібного, скажімо, насамперед відбувалося встановлення різноманітних контактів з еміграційними урядами різних країн, з політичними силами різних країн. Скажімо, я б відзначив тут українсько-польську декларацію листопадову 1979 року, коли два еміграційних уряди підписали
декларацію, яка говорила власне про добросусідство, про взаємовизнання, про будівництво незалежних держав України і Польщі. Це такий дуже вдалий приклад співпраці України, урядів Польщі і України на еміграції. Були різноманітні акції на підтримку, скажімо, 56-го року, на підтримку угорських повстанців, які, скажімо так, виступили проти фактично радянського зразка комунізму в той час. Те ж саме створювалися різноманітні акції на підтримку Чехословаччини в 68-му році. Говорилося про підтримку Польщі, починаючи з 80-го року. Тому уряд був включений в такі еміграційні міжнародні події, готувалися документи до організації Об'єднаних Націй, створювались різноманітні об'єднання, які також працювали на відновлення української незалежності. Господин Миколаев, видите, у меня такое короткое, але питання, якое болить. Усі представники наших сусідів країн сказали, що у них були дипломатичні представництва. Нечто я не пригадываю, как Белорусская Народная Республика, нечто мило, имели мы нечто такое? Конечно. И в каком масштабе? История БНР и ее признание, непризнание, так само представительство, очень подобное до украинской. Нечто до 23-го года існували консуляты БНР, которые выдавали пашпорты. Эти пашпорты признавались важными для подорожжев, на них есть штампы. И какие это страны вот робили? Где были эти дипломатические Яны были у Ковне, у столицы Литвы тогочасной. Яны так само был еще Рига, Таллин, Стамбул, с тех, что я зараз могу пригадать. Эти визовые штампы и значки там немецкие, латвійські, і вони признавалися, між іншим, навіть для еміграції в Злучені Штати. Чарапук поспіхово разом з жінкою емігрував по паспорті БНР у Злучені Штати. Вони використовувалися для подорожжя у Палестину габрейськими активістами. Таким чином, до 23-го року це все існувало. Це світової війни, правда? Это все было перед так. Речь тем, что после этого, как и подобная ситуация с Украиной, все эти страны навязывали отношения с Советским Союзом. Одной из умовой домовы с Советским Союзом было закрытие всех так званых антисоветских организаций. И это была одна из причин, почему урад БНР мусил покинуть Ковну на тот час. Литва не могла далее заховывать на своей территории деятельность и так само закрытие у інших местах. Вот примерно 23-й год, подобно как у ситуации УНР, закрылись эти представительства. И Олег это признание было протягом признания, которое отбывалось еще у 18-19 годе. И тут я хочу подкреслить важный момент, что признание уряду на экзиле, звичайно, мается на увазе, что этот урад колисти мел уладу, колисти был у своей краине уладою, а после мусил покинуть. Або есть, скажем так, легитимная переемность от ураду Украине замежным. Признание некой группы, якая от зеро сформовалась уже у замежи и заявляя правы на уладу краине, значно больше проблематичное. Ну, это наш такий период 40-х годов, то есть, когда у Заходней Немеччини урад БНР отродился. Урад БНР отродился на подставе документа переемности, который склал опошний старшиня. Отродилась Рада, потому что у Рады выконавшая структура формуется Радою. И после разыгнации Ураду БНР в 25-м году было решено, что Рада не будет призначать нового Ураду, а все полномочия, которые необходимы, будет выполнять президиум. И так это оставалось весь час. И вот Захарко в 43-м году передал своим декретом часовые полномочия, уповноважив Ларису Єніш и Миколу Абрамчика протягивать деятельность после войны. На жаль, Єніш потрапила у сталинские лагеры, але Абрамчик обновил. И от 47-го года он уже нормально обраный старшиня по вводе нормальных процедур.
Что стычется признание, я хочу еще малую такую сказать, что для УНР и для БНР, конечно, их легитимность выглядала в очах заходних краин совсем не так, как легитимность Литвы и Польши, которые были нормальными независимыми краинами аж до другой войны. Але по 45-м году белорусы и украинцы потрапили в вельми добрую компанию экзильных урадов с мощным признанием, с мощной легитимностью, и в певном сенсе могли с этой позиченной легитимности корыстать, будучи у коалиции, у блоку этих экзильных урадов и денежить так само больше эффективно. Дякую. Господар профессор Баніоніс, у меня до вас такое питание. Ведайте, я так разумею, что и для урада Польши выгнание, и для урада Литвы было важное признание вот этих великих держав: Британия, Франция, Злучные Штаты Америки. Але ці гэтыя ўрады ў выгнанні прызнавалі вось суседскі, ці вось Літва гатова была прызнаць БНР, УНР, да прыкладу, вось на такім узроўні. Да, очень. Калі мы кажам пра міжмор'е. Очень хороший вопрос. Спасибо. Я как раз хотел об этом немножко сказать. После 60-х годов так, наверное, было немножко сказано, что голос Литвы, Латвии и Эстонии, если был слышен сильнее, если они как-то соединились. И эти организации сделали World Baltic Conference такая. И они по этой конференции действовали. Но очень тесные связи поддерживали и с польской эмиграцией. Там даже встречи были, и большой разговор шел о Вильне. Вильно наше, Вильно ваше. Или так то было очень такая интересная дискуссия, и это тоже сотрудничество было. И сейчас, как говорил коллега из Киева, где-то говорили, в 79-м году подписали Украина с Польшей. В том где-то в 78-м или 77-м тоже Микол Левицкий был такой изгнание от Украины, да? Представитель. Да, да. Вот с ним как раз тогда председатель этого комитета, Верховного комитета освобождения Литвы, доктор Йозас Валюнас был, и они между собой встречались, тоже подписали такой о сотрудничестве, о дружбе, и когда станет оба государства незалежными, они что будет помогать друг другу. Так. И еще интересное дело. Там было такое, как говорится, такое примечание. Так как с белорусами, с эмиграцией тоже, но тоже был вопрос насчет Вильнюса. Там говорят, ну так, ну, Литва до административной линии мы признаем. А что за административной линией? Так это будем вести договоры, когда станут наши государства свободными. А украинцы говорят, если у вас такая проблема, мы можем вам помогать между этими договорами, между белорусами и литвинами. Мы станем вам как-то модераторами этих... Вот это, как раз в этом году, в 1978-1977, есть такое примечание в архивах, я читал вот от этой встречи с Левицким. Очень интересное дело. Так что были взаимоотношения, как говорится. Даже у меня есть статья о отношениях между украинской и литовской эмиграции в нашем журнале. Это было 2 года тому назад. Мое короткое питание до всех, потому что уже, на жаль, маем обмежеванный час. Ці маем такие вот приклады супрацы помеж нашими урадами? Ну, безумовно. Особливо в годах у 60-х, когда стало видовочно, что всем нам треба триматься разом, эта координация умасовалась, и она умасовалась по большим одним напрямку. Микола Абрамчик и БНР брали удел у Лизе поневоленных народов. И вот, скажем, из британского отдела, я маю тут брошюру 81-го года, и тут Беларусь, Украина, Латвия и Литва, Эстония все разом. С другого боку, Белорусская Центральная Рада брала удел у антибольшевистским блоку народов. Это совсем особная история.
Але я хочу сказать, что до этого питания одно только невеликий додаток, что треба разуметь, что Рада БНР была створена как часовая улада. Часовая улада до выборов. И тому Микола Абрамчик завсёды имел отказ, что он не уполномоченный предвызначать, какие будут межи, какие будут отношения, але он так само не уполномоченный робить некие соступки. Тому он не может не отмовиться от Вильни. И это питание, которое будет урегулировано помеж будущей Белоруссией и будущей независимой Литвой. Ну, подобно уже урегулировано. Господар Василь, до вас так само короткое питание. Ці в своих доследованиях вы сутыкались вы с такой супрацей помеж нашими народами Міжмор'я? Да, я уже починав говорити про це. Єдине, що таку невеличку ремарку, все ж таки було якби дві групи країн. Одна група країн – це країни, поневолені Радянським Союзом. Це ті країни, які народи, які входили до Радянського Союзу. І була інша країна, інша група країн – це країни-сателіти. Країни, які входили, скажімо там, союзники Радянського Союзу. Це, скажімо там, Польща, Чехословаччина, Болгарія. Інші країни так званого Варшавського договору. І не завжди, я вам скажу, були, ну скажімо так, рівні відносини між урядами от, в еміграції тих країн, які входили до Радянського Союзу, і тих країн, які мали свою незалежну державу. Господарю професору, у мене до вас останнє питання. Я вже зрозуміла, що Польща активно співпрацьовувала у РАД у вигнанні з Литвою і подобно з іншими країнами Балти. А що з нами, з білорусами, українцями? Може так вийти ширей у РАД у вигнанні, згадати тут Єжа Гідроїця? Ось де були ті кропки, місця, де ось гэта ідея політична могла зустрітися у Європі, у яких салонах, скажімо так. На щастя, надійшов 1991 год. Советский Союз распався. Литва, Беларусь, Украина вернули свою незалежность. Беларусы и украинцы ее у сапраўднасці атрымали. Гэта дало шанец. Мы маем яго і сёння. Шанец, каб захаваць такую каштоўнасць, якую маюць літоўцы, палякі, так само і украінцы, як уласная незалежная держава. Оборонить ее, как, например, украинцы от войны. Добро было бы нам поделиться этой чудовной каштовностью так само с нашими братами-белорусами, которые имеют свою державу, але стратили суверенитет, каб яны так само долучились до этой великой семьи народов Міжмор'я, которые будут супольно жить у мир и братерстве, так, как марил Гідроїц и шмат інших. Але это будет обозначать, что Россия будет вымушена отступить, каб мы могли этого дочакаться. Я хочу подякувати моїм гостям за гэтую дискусію. Коли у народу забирають державу, ён ратує її, створює структури своєї державності за межою. Нас чекає довгий шлях додому. І гэта добре розуміють наші сусіди. Але ніхто, крім нас, білорусів, не верне нам нашу державність. Гэта была программа «Інтермарыум». З вами была Наста Ільіна. Подписывайтесь на нас на нашем YouTube-канале «Белсад. Гісторія». До новых встреч!